Вітаю, мої шановні. Дякую, що завітали на мой стрим. Поставили подобайку, хто не підписаний, підписалися. Так, сьогодні ми гуляємо Євротрак. Вядомо, одразу гук вирубаємо. Коли він пішов, так значить все добре. Сьогодні будемо гуляти в Євротрак. Ніяких танків. Позавчора я мявся стріміць учора. Але все пайшло не так, ми разобралися, до речі, учора, я разобрався учора за своїми проблемами, що на праці, що на житті, да і почалися, скажімо так, як можна казати, вольний час, який я витратив на те, щоб доробити відео і викласти його. Сподіваюся, ви його поглядели. Коли не глядели, це Спайдермен. Был крацей, что мы будем сегодня робить? Я вядома, что будем гулять в Евротрак симулятор. У меня есть 3 задачи, які вы бачите злева у версии. Мы на минулым стриме одразу зробили себе 2 досягнення. Ось, это было цудовно. А сьогодні у нас 3 досягнення. Чому 3 з'явилося? Увогуле, як бачите по тайтлі, у нас Італія скончилася. Мы усе задачи, які етично були в Італії, ми зробили. Об'їздили все, поглядели все, ось. І у нас засталося шмат країн. Зараз відкрию мапу світу, ось вона. Все. Як бачите, ось Італія амаль що вся жовтенька, а тут нам не треба гэты ось дороги і шляхи робити жовтенькими. Пакуль що. Нема таких задач, тому не. Випадково опинулися у Барселоні. Ну, просто вез груз з Італії. З ось отсюль. Що за виспа гэта? Ось гэта у нас... Ось гэта. Чекайте, Сицилія, ось гэта. Сицилія. А гэта нешта там ёсць. Не памятаю уже. Кепска з італійської географії. Тут, короче, у нас Франція наступна. Да холеры. Великие обшары, великие города. Брест цудоўны ёсць, аналог нашага Берасці беларускага. Глядзіце, Майнгайм. Берлін, божа, колькі новых мапаў яны падгрузілі за апошні час. Гэта першыя 2 задачы. Калі што, вось зверху злева першыя 2 задачы, якія называюцца Bon Voyage і Go Nuclear. Гэта атычна Францыі, якія можна сёння выконваць. Bon Voyage — гэта адкрыць усе гарады, просто ўзяць ды пракаціцца вось па Ніцце, Марсель, Монпелье, Тулуза і так далей. Красиво. Ось гэта што за горад такі Байон. Цікава. Нейкі Байон, так, гэта адносіцца да Францыі, так што яго таксама Бардо, ну і ўсё такое. Вось. Што тычна Go Nuclear. На тэрыторыі Францыі знаходзіцца у нас 5 ядравых станцый, на які нам трэба будзе завесці груз, але у нас, я яшчэ выпадкова заўважыў, што ёсць Sailor, вось бачыце, 3-я задача, і яна адносіцца не да Італіі, яна адносіцца аж да Скандынавіі, вось сюды. Адносіцца да гэтых 3 краінаў, Нарвегіі, Швецыі і Даніі. Там ёсць 3 марыны, у якія нам трэба будзе завесці яхты, вось менавіта гэтым мы будзем займацца спачатку. Вось, і гэта мае у нас найвышэйшую, скажем так, прыярытэт. Што тычыцца destination, нам патрэбна, бо будзем па гарадах глядзець. Першы горад — гэта Стокгольм. Вось так. І, Росток у нас еще есть. Вот так, Стокгольм. Мы пачынаем і шукаем доставку у Стокгольм. У Марыну. Бачыце, тут з Марыны доставка. То бок мне справа патрэбна, каб была Марына. RTL, БХВ нейкія, усялякія. Гэта ўсё не тое, што мне падабаецца, што мне трэба. І у нас, на жаль, нічога няма. Нейкая БЛТ, БХВ, НС, ЛКВ. Усё гэта не тое. Ды яшчэ, каб гэта, слухайце, была не проста Марына, каб яшчэ была яхта, якую трэба весці. А давайте вось так зробім. Зробім трошечки прасцей. О, містер Тинкер, вітанышкі.
Вітаю тебе, вітаю. Справи йдуть видатно. Не просто добре, я тобі так скажу, просто видатно. Я не ведаю, ад чаго гэта ўсё, шчыра кажу. Але ў мяне такое ўражанне, што вось мінулыя гады, асабліва 24, гэта было такое, ой, выбачаюся, такое было лайнішча неверагоднае, што можа быць у параўнанні з 24-м 25 выглядае цудоўна, не ведаю, але ну розніца неверагодная. Пакуль усе справы ідуць добра. Агулам. О, глядзіце, у Напалі, не, у Неапаль нам не трэба весці яхту. У Таллін таксама не трэба. Каб вас усіх, глядзіце, ні однай яхты не трэба весці ў нас туды, куды нам трэба. Ну што ж, у такім выпадку прапаную звярнуць увагу не на дасягненне сейла, а go nuclear. Так, у нас ёсць 5 гарадоў. Сівокс. Сіва-ю-экс. Так, вось ён, нуклеон. Бачыце, вось гэта у нас ядравая станцыя. Што павязем? 25 тонн, 25, 14 тонн. 45, гэта, відаць, далёка, насамрэч. А тут? І тут далёка. Нешта небяспечна, зато 81 тысяча можна зарабіць сабе. Вось гэту лепш зрабіць, чым гэтую. А тут трошачкі менш, але і грошай, ой, не, вось гэта будзем. Ляцім у Мілан. Так, што ты мне паказваеш? Гэта выдатна, жыццё звычайна як зёбра, галоўнае дачакацца белай паласы. А можна, каб вось гэты вось цэлы вось агульны час, які ёсць на жыццё, вось ён каб не ісці ў поперак, а ўздоўж. Можна вось так зрабіць, а? Дзе вось гэты рог, за які трэба зайсці, а? Бля, ялоп, трэба паспаць было, а я тут сабе задачы. Ой, так. Едзем спаць. Можа быць, яхта з'явіцца потым у нас. Едзем спаць, бачыце, ўжо пазяхае. А потым вяртаемся да пошуку. Трэба будзе скіпнуць зараз перад тым, як спаць лягаць. Я бачу, там злева была, праўда, паліўная станцыя. Там 100% павінна быць месца, дзе можна адпачыць. І ўвогуле, слухайце, давайте зменім трак яшчэ, вось што мы зменім. Ага. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę. Вось што мы зробім. Зараз я скіпну тую задачу. Skręć w prawo. І едем на чырвоны. Што нам? Вашыя правілы. Мы людзі вольныя, мы па сваіх правілам жывем. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. W porządku. Znajdziemy... Дзяўчына, адчапіся. Zawróć. Obliczanie nowej trasy. Ну, бачыш, як пазяхае, а ты мне скіруйся сюды. А во, чакай, вось там я бачу. Не тое. Дзе зона адпачынку, алё? Jedź prosto. Халера цябе бяры, ну. А дзе зона адпачынку? Бачу, ложак намаляваны, але дзе тут спаць лягаць? Сюды. Пад краму? Не. Але таксама трэба пазбягаць з дупы. Куды ж без гэтага? Не было б дупы, ніхто не ведаў бы, дзе тое добро ёсць. Давай, уперед. О! Гэта зона адпачынку. Вось гэта вось проста. Все, лягаем спаць. Я не вырубіў задачу. Сюды хадзі. А што такое? Ну, я ж уключу просто мапу, не?
Собака. Jedź bezpiecznie. Глючиш. Так, нам треба, бляха-муха, ты мне... Усё псуешь. Что такое? Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Где меню? О. По-перше, мы купляем себе інший трак. Это не тое. Менеджер, трейлер, гараж, менеджер, это все не тое. Сервис, правда? О, трак-дилер. У нас было Volvo и Века. Може і Веку взять, слухайте. DAF, MAN, Тhinker. Яку машину взяти? Рено не треба, Рено лайно. Мерседес ми так само довго доволі каталися, на Дафі так само довго каталися. Не застається Івека, Сканія і Ман. Івека, Сканія, Ман. Давай. Тhinker, яку машину брати? Сканія. Видатно. Сканія у нас есть тут, у Мілані, до речі. Давай. Что у нас тут есть могутнейшее? 300 тракториста. Фіел танк 1000, добре. Тут 1000. Може есть больше? 1300, 600, 300. Угу. 1300 мається на увазі. Але гэта самыя танныя мадэлі. Не падабаюцца мне самыя танныя мадэлі. 730 horsepower, 350 ньютонаў. А ў любым выпадку мы гэта будзем выпраўляць. Можа толькі ўсё ж такі вось гэта ўзяць, перафарбаваць, а потым і кабіну яму змяніць, і ўсё астатняе змяніць. Карацей, на максімалку. Вось так мне больш падабаецца, няхай будзе. Але бачыш, толькі вось гэтая мадэль, яна троху іншая, так? Кабіна адрозніваецца. Гэта надстройка, вось надбудова гэтая. High roof. Кабіна normal roof, normal і high roof. High roof. Давай, все ж таки бак вырашаем. Где Мілан? Давай сюди. У Берні нема. Ось тут повинно бути. Так, ось сюди. Это мы где? У Не, Клермон-Фернан, добре. Так, зараз полетимо в этот гараж. Клермон. Угу. Полетели туди, будем меняться. А тут есть? Есть. Тюнинг есть. Зараз покажу все. Зараз мы все зробим. Зараз будем... О, Bon Voyage, до речі, зробилося у нас додаткове місце. Видатно. Так, тут можна відпочити, але нам не відпочити треба. Нам треба... Ой, чекай. Гэта у нас Сканія. Сканія. Streamline. Ось у Клермонті, ось вона наша стоїть. Ось. Celebrate Drive It. Так. Меняемся. Przeliczam trasę. Ось, бачиш, карацей, на мапі. Ёсць у нас майстэрня. Едем туды. Мапа, калі што, справа ўнізе. Так, а ну ліхтары ўключы. Skręć w prawo. Skręć w lewo. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Гук руховика інший зусім. Przygotuj się do skrętu w lewo.
Так. Skręć w lewo. Бачу, что на приборной дошце там... Что у нас есть? Масло некое есть. Что это за тиск некий? Obliczanie nowej trasy. Так, сюда ходим. Давай будем глядеть. Ой, не туди. Ось сюди. Так, кабіна. По-перше, high roof, вядома. А потім для того, каб нам возить 8-4х4 нам треба. Угу. Каб не було перешкод з тим, що возим усілякої цяжари. Сюди самое великое, гэта у нас на V8 усталёўваецца 730 максимально, так. Выдатна. Редуктори усілякія, ретардер. Ух ты, холера, як змяняюцца, га. Показники там ось бачите справа у версі. Добре, так, стерно. Стерно. UK не. Light. У сенсі, а де Light? Ну такі оставки, що? Трошечки лайтово стало. Exclusive Dark. Ось це приємні мені видається. Так, а во, глядите, Exclusive Light. Угу. Неблага. Давай далі. У нас драўляне нават ёсць. Та ну, где тое дрэва? Там на бардашку толькі. О, глядзі, V8 ёсць. Чырвоны. Так, спартыўненька. Падыходзіць. Так, фарба. Што по фарбе ёсць? Гарбузовая, металлики розныя. Што по наклейках? ВРВ, вітанышкі. У нас тут тюнинг, бачыш, ёсць. Што гэта? І, ну такое сабе. Так, вітанкі. На стрым увечары не, увечары я буду гуляць у танкі, там просто ёсць не рэжым, там задачка на атрыманне гэтага 5-го ўзроўню прэміум танчик. Вось, стрыміць не хачу насамрэч, просто сядзець моўчкі сабе гуляць, вось гэта так, вось гэта хочацца ўвечары, таму выбачай. Але мы сёння гэта што за курыца у нас на борце такая? Вось такая курыца ёсць. О, як вам? Адблю. Так, што? Вось каб не гэтая рашотка, слухайце, сканія шэрая. Ой, бляха, вось гэта было б топчык, мне падаецца. Так, Heavy Duty. О, Heavy Duty падыходзіць, сканія, гэта праўда. Колер добры вельмі. Ну такое сабе. Што вы кажаце? Ой, я веду людзей, якім бы гэта спадабалася. Мне гэта ўсё лайно. Йо, перасоте. О, вось гэта імперскія амбіцыі. V8, усе справы. У мяне, канешне, усталяваны V8, але не. Driving Academy. Мне трэба прайсці задачкі ў Driving Academy. Не, вось сюды, вось гэтае. Нет, вось гэта. О, вось тое, што трэба. Балото над закатом, ну. У сэнсе таго, што ты хварэеш, працягваеш хварэць. Так, гэта што у нас такое? Аксесуары нейкія. Всё, паляпшэнне. Ну давай паляпшэнне зробім вось гэтае. Што тут можна ўтыркнуць? Халеру гэту ўтыркнуць не хачу. Нумар не. Люстэрка таксама не, няхай вісіць тое, што ёсць. Хром лакшери. Такое лепшае мне будзе, напэўна. Так, тут што? О! Падыходзіць. Усё? Што сюды можна пакласці? Што гэта? Невядома.
Так, па сутнасці ўсё. Канфермімся. Бачыце, у нас тюнінгу больш, чым каштаваў наш трак. Nieważne, znajdę nową trasę. Вядома, дзяўчына, знайдзеш ты новую трасу. Так, давай. О, лічбавая панель, усё як патрэбна. Хадзі сюды. Можа, яхта з'явілася, дарэчы. Так, яхта. У правым боку павінна быць марына. Ёсць, у Таллін дзве. Не, у Талліну не трэба. Каб цябе ліха. Так, добра. Вяртаемся да нашых Сіво. І у нас застаўся з Амстердаму за 45 тысячаў і Порто-Веккіо. Ну, паехалі з Порто-Веккіо. Правда? Яно там недзе побач. А можа, не, лепш за Амстердаму. Ўсё ж такі раўнейшая дарога, і ўсё ж такі. Так, 4 гадзіны Амстердам. Выдатна. Паляцелі. Так, мапа. Вось ён наш. Ляцім. W porządku, znajdziemy inną trasę. Карацей, будзем рабіць гэта ўсё на скане з падачы містера Тынкера. Паглядзім, як яно будзе спраўляцца з сваімі задачамі. Чаму ты не уключаеш свет, а? Все ж відавочна, па ўсёй Еўропе катаемся толькі са светам. Я нейкім цудам зафільмаваў РДР-2 на сёння. Skręć w prawo. Ну, удалася, дык удалася. Добра, калі атрымалася, правда? Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Хамую як моцна. Skręć w prawo. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Так. Все, чапляем. Wybrano cel podróży. Так, дагэтуль думаю, як бы не ад'ехаць да першага гадзіну у сэнсе. Куды ты ўжо тут збіраешся ад'язджаць? Хочаш сказаць, можа у цябе ковід нейкі? Чапляемся. Полетели. System gotowy. Мы готовы. Skręć w prawo. Przygotuj się do Душыць, хутчэй за ўсё ковід. Зразумеў. Трывай там неяк. Мне апошнім часам, дарэчы, добра дапамагаў польскі такі прэпарат тыпу Колдрексу. Няблага дзейнічаў. do skręcić w lewo. Кроплі ў нас ёсць такія таксама добрыя, ксиларин называюцца тут. Дзе там, дарэчы, светлафор. Касету замкнуць. Капец. И что, ты с открытым балконом спал, ти что? Зачиняць дверью на улице. Жудасць. Пачуваю. Такія наши тым больш. A następnie zjedź
Такое собі. Сёння ж быў -1. А, -2 было аж у вас. Нішто сабе. A następnie idź dalej prosto. Ну, халадно, карацей. І з адкрытым гэтым дзвярыма, ну такое сабе. У іншым пакоі. О, трэба было гэтае па чымсьці падперці гэтыя дзверы, а міжкомнатныя дзверы там падсунуць нейкую гэтую рушнік хаця б. Ці можа ёсць нейкі дыван на падлозе. Idź prosto. Ага, малайчына, малайчына. Шарыш, шарыш. Усё, праз Бельгію да Францыі трымаем свой шлях. Я адзінае толькі не бачу... Ой, што ты скачаш-то? Толькі пакуль што не бачу, дзе тут круіз-кантроль знаходзіцца. Ну, бляха, я яго ўключыў, я не бачу, дзе ён тут уключаны. На якім узроўні хуткасць будзе трымацца, ну і гэтак далей. Ну, трэба разбірацца ў гэтай скані, пакуль што нічога не зразумела. Ух, але ж яна падскоквае на гэтай дарозе. Я не памятаю, каб іншыя тракі падскоквалі. Не... О, бачце? Халера, ясна, блядь, што гэта будзе. Што Мерседес, вот што мы зараз на Вольва каталіся тут вельмі шмат, але не падскокваў ніхто. А тут, можа, захутка? Дарэчы. Зараз вырву, пачакай, выеду на прамы шлях. О, трэба троху мне з хуткасць зрабіць 90 сабе, о. Так, і зноўку я не бачу, дзе яно там уключаецца гэты. Ой, круіз-кантроль, так. У 9 гадзіны палітэлефанавалі і пытаюцца, будзе добра, калі мы вам прышлі майстра праз гадзіну. О, я такі, жоначка, я спаў з гэтым Się lewej strony, a паўадчыненым заслаце цягам гадзіны. Яна пасмелая, праз 30-40 хвілін прыехаў майстар. Добра. Добра. Няблага яшчэ атрымалася даволі хутка. У нас тут не так хутка ўсё працуе. Вось у мяне ў новай хаце мадэм, які паставілі, ён не далучаецца наадварот, тэлевізар, які ёсць усё маленечкі, ён не далучаецца да гэтага мадэму. Трэба мяняць мадэм сам, бо ўжо усе гэтыя магчымыя рэчы зрабілі, дык вось ужо 2 тыдні прайшло, а мадэм так і не мяняюць. 260 евро, дык новае вакно каштуе менш. За направу дзвярэй на балкон 260 евро, сур'ёзна? Не халера сабе кошта у вас. Мадам ад Play? Не Play, Неце. Яны так няблага ў сэнсе таго, каб рэагаваць на нейкія тэхнічныя праблемы рэагуюць, але вось чамусьці з замены абсталявання цянуць. Не ведаю, трэба пиздюлей даць, пазваніць зноўку гэтаму чалавеку і сказаць, што вы гэта в этом сабе думаеце, ці не думаеце, ці што. О, зараз праз мосток паедзем. 95, то што трэба. Сталіца хулі. Не, з такімі коштамі, то што занадта. Вось мы з жонкой не так даўно у Леруа Мерлен пайшлі, дык ляжаць гэтыя вокны ўсе, якія там табе патрэбныя. І ёсць танныя, увогуле там амаль бясплатна за 150 злотых, за 120 злотых, а ёсць і нармалёвыя такія за колькі там было, 430, то бок, ну, трошки больш 100 доляраў. Бля, тут за направу 260. Не халеры сабе.
Не, ну, вядома, ты з сённяшняй сваёй зарплаты сабе гэта можаш дазволіць. Лёгка так пацягнеш. Я разумею, што па ўсёй вельмі ведаю, Вільня ўвогуле даволі дарагі горад. Адносна Гданьску, вядома, не такі дарагі, але па сутнасці, па заробках у Літве, сярэдніх па краіне, яна дарагая. Вільня, ну, такая сабе. І беларусы, якія туды эмігравалі, яны толькі паднеслі ўсе кошты. Усе мінчукі, мне падаецца, ламануліся ў Вільню. Багатыя гэтыя ўсе. А ты разумееш, што я са сваёй тэмпературы блёндацца па гораду не будзеш, но... О, мы выязджаем у Бельгію. Ветравыя генератары працуюць. Такія, як самалёцікі. Прышпільна. Ну і што ты робіш? Вось што ты робіш? Мне што, хамаваць зараз? Шукаць запцацкі. Не, слухай, што тычыцца, нэце неблагія хлопцы. Ну, пакуль што бачыш, вось толькі адзін гэты касяк быў. З гэтай заменаю мадэма. Па ўсім астатнім пытанняў больш-менш няма. Вось. А што тычыцца гэтых сервісаў, коштаў на сервіс, то сапраўды нават вот у мяне на мінулай кватэры зламалася гэтая змыварка, пасудамойка. Вось. І трэба было направіць яе. Там прыехаў гэты хлопец туды-сюды, карацей, пакруціў паўгадзіны працы, замяніў ёбаны кандэнсатар, выбачаюся. Чаму ёбаны? Таму што каштуе ён, бляха, 1,5 злотых, напэўна. Вось. А за ўсю працу 400 злотых. Ось так. За паўгадзінкі. То бок $100. Сервіс, ёпта. Сітуацыя ўсрата, але рада, што хутка парамантавалі. Добра. Гэта добры вынік. Дарэчы, калі вось хто там думае па сервісах па нэце і гэтак далей, яны вельмі хутка адрэагавалі, калі я зрабіў цікет у іх сістэме. То бок, калі ёсць у вас рахунак там і гэтак далей, туды залазіш у іхныя сістэмы, рэгіструйся і проста скаргу кідаеш, што ў цябе ёсць тэхнічны трабл. А тэлефанавалі адразу, як толькі пабачылі гэты цікет, і вырашылі на працягу 1,5-2 гадзінаў. Тэхнічная там была трабла, што не падрубіўся сервак у іх да майго мадэму. Было такое, вітанашкі, не там. Вось, таму... Калі што, калі ў каго нэце, раю карыстацца менавіта гэтым спосабам. Так, у Play цікеты не працуюць, вось яна што. Не, у нэце адзін раз спрабаваў і спрацавала выдатна. Чакай, павярну. Так і ёсць, але ты сам... Ой. Паслухай, за такі кошты рабіць. Каб яшчэ ведаеш у гэтай электронікі, нешта там ведаў і разумеў. Вядома, навучыцца гэта не складана. Халера, бляха, штосьці мяне гэтая дарога ужо бянтэжыць туды-сюды, управа-улева. Вось, і я ў сэнсе таго, што гэтым проста ж трэба займацца, пастаянна, мне падаецца, гэта вось... Ты не можаш працаваць ці не працаваць у гэтай галіне. Направа гэтай бытавой тэхнікі, яна патрабуе твайго пастаяннага ўдзелу. Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Атрымліваецца, табе трэба інтэрнэт, каб... Чакай. Засаміць цікет? Так. Вельмі разумная рэч, сапраўды. Патрэбны інтэрнэт, каб закаміціць цікет, што ў цябе не працуе інтэрнэт. Але я сабе раздаваў з тэлефона, калі што.
у той момент. Слухайте, яшчэ далёка ехаць 730 кіламетраў. 9 гадзін, ну прыйдзецца спаць па дарозе. Прыйдзецца дзе-небудзь спыняцца. І ўсё-такі я не бачу, дзе ж там гэты круіз-кантроль адзначае хуткасць, якая на ім забітая. Затое, бляха, гадзіннік ёсць на правай скалі абаротаў рухавіка. Вельмі карысная рэч. Асабліва для гульні. О, мы пераязджаем з Бельгіі ў Францыю ўжо. Выдатна. Значыцца, хутка будуць новыя дарогі шэрыя, якія мы будзем адкрываць. Что ты маешь на увазе, вырва? Натисни ангельскую. Переключиться поміж панелями. И гэта у нас температура. Температура алея. Гэта у нас паліва. Вось яно як у скані працуе. Зразумеў. Усё, асобная менюха ёсць. Так, як заўсёды. А вы свой праезд аплацілі? Панабіваліся, бляха, паскуды. Дзякуй, вітанышкі, вожык. Дзякуй за параду, дзякуй за параду. Поехали. У кожнай машыне працую на Айтис? Ну, я не ведаў. Калі лічбавыя панелі, так понимаю. Да? Прыборная дошка гэтая. Як справы, вожык? Як справы твои, шановны? Разобрался со всеми, за усімі сваімі праектамі, якія меліся па перакладах. Памятаю, што каля 3 там было адначасова. Збольшага разгробся. Гэта добра. То бок, калі збольшага, гэта азначае, што 2 з 3 праектаў закрытыя ўжо. І хутка можна чакаць агушку.
Не памятаешь, який жарт? Что там? А, сзаду уже подъехали, паскуды. Уже будут сошить, як я тут буду ехать. Одна серия вампирчиков. Так, знову бляха. Платить гроши за проезд. Так, трэба апередзіць гэтага з трактаром. Давай, цісні. Мы хутчэйшыя, мацнейшыя. Давай. О, глядзі, то у нас на правы бок трэба будзе паварочваць, а гэта не дае праехаць. Паспеем, не паспеем. Зараз чакай, прачытаю. Так, так. Ідзем скардзіцца ў падатковую. На чаму нам не рэгіструюць за обе щёкі пасля банкротству обнал валют. Што ты за пачвар з трактаром гэтым, га? Ну ўсё, зараз мы яго абгонім тут. А ему пошанцевало. Ну давай. А, мы першие. Так, я спадзяюся, доўга праедзем без гэтых вось брам, на якіх трэба плаціць грошы, то бянтэжыць, а не троху. Магчыма, адпавесці на гэта пытанне мовы супрацоўнікі не ебёт. Так, магчыма, ўсё магчыма. Так, зноўку платны шлюб. Боже мой, што за... Во Францыі так цяжка жыць? Такая колькасць брам. Аж нязручна. Там 30, тут 30, халера, бляха, я пакуль до гэтага Парыжа даеду, я ўсе грошы аддам. Усе 147 мільёнаў.
Так. До рэчы, што па відэа ў нас будзе? Я паспрабую трымацца гэтага плану 3 відэа, якія ў нас выйшлі на гэтым тыдні. Усё так жа ж Construction Simulator, дзе ў нас засталося, мне падаецца, яшчэ 2 этапы будаўніцтва аэрадрому. Spider-Man, вядома, не абяцаю 100%, але буду намагацца, бо субцітры адцягваюць вельмі шмат часу рэальнага жыцця, і 100% гэта будзе на поўдзень ад поўначы. Можа, неяк я, дарэчы, сяду і сёння запишу наступную серыю, і можа будзе выходзіць не адна серыя на тыдзень, а па 2, па 3, бо там, як вы разумееце, калі не піліш субтытры, то выкладаеш толькі гульнявы геймплей. Ну так, трохі монтажу зусім трошечки. То бок там яна, адна гэтая серыя забірае толькі там гадзінку-паўтары часу. Пасля таго, як пройдзеш, запішаш. Там за ўсё усталявалі станцыі з аўтаматычнай аплатай, і я не заўважу, што там ёсць недзе вось гэты жоўты квіток, які падказвае, што вось менавіта тут аплата проста праездам. Ну, карацей, трэба будзе паглядзець, калі ты кажаш, што так, то хутчэй за ўсё так і ёсць. Я на наступны пагляджу. Звычайна ж яны ці з левага боку, так, апошнія гэтыя вось брамы, ці наадварот, з правага боку апошнія брамы. Ты пра рачаі... Ты пра Белтол, усё, я зразумеў, пра што это. Слухай, як усё ж такі на Францыі няма? Можа, нейкі апдейт быў, можа, хто іх ведае. Пра Белтол, дарэчы, я неяк там глядзеў нейкую перадачу, мне вельмі спадабалася, як усё гэта было арганізавана Лукашэнкам, што ён вырашыў узяць гэтыя грошы у еўразвязу, пабудаваць дарогі, укінуць іх у дарогі. І там адно з патрабаванняў было, каб гэтыя дарогі абслугоўваць, яны павінны быць платнымі. Вось. І вядома, што ён зрабіў гэтую арганізацыю Белтол, якая належыць сёння аднаму з ягоных сыноў. Малайчына проста. Мне такое адчуванне, нібы ён акупаваў такімі вось сувязямі усю Беларусь. І што ты там не робіш, увесь бюджэт належыць яму. Мафія. А слухайце, хутка спаць класціся трэба, ўжо амаль што сінім. Усё ў сям'ю, ну, гаспадарлівы хлопец аказаўся. Усё ў сям'ю. Яшчэ трактар едзе, ну ты паглядзі. Гэтыя фермеры акупавалі ўсе шляхі. Так, колькі ў нас яшчэ? Прыблізна гадзіну другую праедзем на пакуль не... Чакай, трэба паглядзець на мапу, а потым вырашаць, як мы будзем рабіць з адпачынкам. О, мы ўжо выходзім, дарэчы, на шэры шлях. І ў нас тут нічога няма, тут толькі зона адпачынку. А дзе паліўная станцыя ўсе? Ага, вось яна. А наступная? А наступная даволі хутка. І тут мы амаль што прыехалі ўсіво. Не, ну я павінен дацягнуць да станцыі паліўнай, якая будзе наступнай. Трэба там будзе адпачываць хутчэй за ўсё. Бо... Але такое адчуванне, нібы яна пасярэдзіну гэтага шляху, то бок яшчэ наперадзе амаль 200 кіламетраў. Ось гэта псіх, бляха, 120 ляціць з грузам на 25 тоннаў. Вы бачыце яго? Гэтыя беларусы проста з глузду абажраліся гарэлкі сваёй гэтай сівушнай і лётаюць па Францыі. Все, з'язджаем на новы шлях. Ну што ты?
Ой, батюхна. Ты як на паслязаўтра едзеш. Гэта ж Citroёn, наколькі я разумею, правда? Па фарах. І па срацы. Давай, перакидывайся ўжо. Пасяўная што чакай. Бацька ўсё жыццё сіні, гэта норма, а як сын? Голубы. Дык кажа трагедыя. А слухай, сапраўды пасяўная, но ў траўні што сеюць? Хаця ўжо павінныя былі пасеяць у траўні. Гэта ж... Не, у Францыі дык 100%. У Францыі раней саджаюць. У Францыі сеюць значна раней, так. Вось там, бачыш, нешта гарбузовае ёсць, але ці гэта праезд, ці не праезд, вось гэта резерв, как нейкі тут напісаны. Штецюль. Рено Меган. Адчыняй браму. Куды сеяць халады? Сеють, уже павінныя былі пасеяць усё. Там же ж галоўнае, каб не ў снег толькі. Trzymaj się prawej strony. Бордо. Мы едем за винищем. Гарбузы, дзе гарбузы. Там быў гэты... Брама была з такім вось знакам гарбузовага колеру. Дави... Мистер Зинга, что ты робишь, а? Дави гусеницами. Я? Где? Что? Я ж трак побью. Это не та гульня. Как можно было такое робить? Ты что? Можем только посвинячить. Вот зараз гэтага хлопца падрэжам, каб ён спыніўся з правага боку. Хоп. Побибикать. Нешта яно было больш падобна на 8-бітках. Памятаеце, гук такі быў? Бам-бам-бам. Так. Спяшаемся, едем. Ходка павінна быць 250 километров, то бок приблизно яшчэ 60 километров до адпачынку. Но мы 100% поспеваем. На жаль, не поспеваем только отдать груз. Отдать груз за гэты час. 130. Сканя прыяк, а? 132. Гэта не Volvo, 147 ці 89, колькі яна там выціснула з сябе. Але нормас. Цягне. Трэба будзе на скане, дарэчы, вось будзем адкрываць гарады французскія, трэба будзе на максімалачку яе праверыць, калі без прычэпа будзем ехаць. Трэба добавить у нагороды гарбузы. О, вось наша зона адпачынку.
Ну, я подумаю, але мне пакуль што падаецца, што не. Глядзі, а ў дзеўчыны іншыя планы, яна хоча, каб мы далей ехалі. Яна нешта ведае. А, пабібікаць? Tam trasę. Ну, штосьці такое можа быць, слухай, да. Трэба, ведаеш, як каманда сабакам, падай голас. Вось нешта такое. Ой, ноч прыйшла. Адзеем далей. Так, проехали справа, выдатно. А якая там... О, толькі 10 вечара зараз, не ноч. Але ўжо цёмна. Все, полетели. Дзяка Богу, тут добры шлях. Даволі хуткая шаша. Ні холера не бачно просто. Ось так лепш. А то толькі пад нос сабе свяціць на такое. Засталося 155 кілометрів. Дальнюю подрубі, ўжо свеціць дальню. Каб так у жыцці было, былі б усе ўдзячныя мне зараз, што я іх асляпляю патроху так. Брейнлах. Може, ти просто з телефона глядиш, може і так подумав, що не бачно. Воу, собі побібіка, собака. Мандати ён виписує. Ну, там то і не заважу, що переключив на дальнє світло. Я увогуле з телефона стрімы смотреть глядзець не могу, тому що, ну, мало што бачно, ні деталяў, нічого такого. Танковые стрімы дык увогуле, там не бачиш ні набой, які зараз зараджены, ні тэхніка, на якой гулец гуляе. Ну, такое себе. Бо так, па нейкіх такіх агульных рысах ты можаш даведацца, што гэта сярэдні ці цяжкі танк, той ці іншы. А вось, напрыклад, як адрозніць Т-62 ад аб'екта 140-го, ты не можаш гэта зрабіць просто, калі не глядзіш у левы кут ніжні. Вось, таму на тэлефоне уже даўно слухаю, ўжо, мабыць, гады 3, нічога не гляджу такога.
Медиа-контент 100%. Trzymaj się prawej Tak, strony, a zjazd. następnie Jest tu zjazd. prawo. Что ты, Ленин, пишешь? Мандаты. Сам таки. Вельми старый анекдот. А я, до речі, калі малы быў, я не разумеў, пра што гэта жарцік. Бо я яго прачытаў, калі мне было там, ну, гадоў, мабыць, 10. 107! О, бля. Як гэтыя француз жывуць пры такіх коштах, а? 107 за праезд. Przygotuj się do skrętu. Звар'яцелі. Просто. Skręć w lewo. Колькі яны зарабляюць, што яны тут ездзяць па такіх вось дарогах? Нічога не бачна, няма чаго глядзець. Дорага-багата. Не тое слово, 107 евро за праезд. І што сабе? Я лічу, што раней, што такія кошты магчымыя толькі для Швейцарыі з Італіяю, бо там шалёныя людзі жывуць на поўначы Італіі. Гэта праўда. А тут якой халеры? А уяві сабе, ты жывеш пад гэтым, пад Парыжам, 51 кіламетр, вось малюю яно зараз. Ці дзе там, пад Сіво гэтым. Бо мы зараз, калі што, едзем на ядравую станцыю. І вось, ну чаму не? 50 кіламетраў ад ядравай станцыі жыць. Ты ж едзеш па сваёй машыны. Капец, блядь, 107 у адзін бок. Вар'яцтва натуральнае. Дык гэта... Чакай, а асноўны напрамак у лагістыцы, каб аб'язджаць гэтыя пункты? Каб гэтыя платныя дарогі не ўжываць. Так, тут недзе налево будзе. Алло, бачу, хтосьці паварочвае ўжо. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Кола. Все, едем. Zjedź Чекай, не спешайся. Сюды. Кепска, што мы ўначы прыязджаем, слухайце. Я б хацеў паглядзець, што ж там за ядравая станцыя будзе, як яна намалявана тут. У тыктоце багата відосаў, як там чэлы ў гэтых маленечкіх мястэчках выкручваюцца. Ну, гэта мне трапляецца не толькі ў тыктоку, езжаш на ютубе. Гарадзенец Валера неўгамонны, які працаваў некалі з Лихой Топор, калі ведаеце такі канал. Это ўся гарадзенцы, калі што. Вось і ён там кадэнцыі свае здымае, потым выкладаем, як ён ездзіць па Еўропах гэтых вашых. Так, вось ахладжальнікі нейкія бачу. Чакай. Дзе гэтое? Вось фотомод. Давай вверх подляцім, каб нам ліхтары не свяцілі ў вочы. Усё. Ну такое, пара будынкаў, ахладжальнікі, ўсё на гэта. Больш нічога. Не цікава. Калі няма сонца, іншага не відаць, не цікава.
Город Сіво. О, Prosto. а там відеосцена. Бачите? На мінімапі. Так, я б відпочив би, а потім би заїхав би Skręć w lewo. туди, бо нічого не буде бачно. Уночі, коли ми зараз будемо туди заїжджати. Skręć w lewo. А тут, я так розумію, зона відпочинку ніякої нема. Я недалеко отсюда. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Там яшчэ дзесьці танк Тыгр ёсць. Так, я ведаю. Я глядзеў у дасягненнях, там праехацца па ўсіх знакавых мясцінах, сярод якіх ёсць танк Тыгр. Таксама гэта здзівіла трошки. Koniec trasy. Так, вось яно. Паркуемся. Нам патрэбна зарабіць... Ці яна там? З правага боку я не бачу. Вось сюды ці што? А, во, усё. Ага. Там не объехать. Все. Будем спробовать зараз выкрутить снег. Миллиметраж, бляха. Так, як мне тут выкрутить? Чекай, мне треба ось так. Максимально. І вельми акуратно. Так. Слухай, мы, мне подается, уписываемся. Все, крути. Выдатно. Так, крепляем. О, ровней, давай. Судовно. О, профессионализм, а? Вот что значит на отпочившую голову. З першої спроби, а? Крутость. Так, go nuclear, перший ёсць. Ну, потягнуться відповідно. Так, всего выкрэсліваем. Яшчэ 4. Так, яшчэ у нас 4. Давай глядзець, у нас па сутнасці даволі... Куды я трапіў? Там мне ж адпачынку не патрабуецца. Давай шукаць наступнае. І пачнем з яхты. Бо як я бачу... гэта найскладанейшае пакуль што. Боніфацо, кальяры, гэта не тое. Мне трэба, калі што нагадаю, 3 скандынаўскія. Гэта ў Даніі, у Швецыі і ў Нарвегіі. Адпаведна, па адной марыне будзе. Поста. Як там было? Выросла капуста. Стоп. Штосьці яго. Стокгольм. Супер, тое, што трэба. У Перну ляцім. Чакай, як яно? Перну называецца, правда ж? А не Перну. Ой, выбачайце. Так, мы пераносимся не сюды, мы пераносимся у Перну.
Толькі штосьці вось так узгадваецца, я даўно ўжо не быў на гэтых, бляха. Ой-ой-ой, балтыйскіх краінах, во, не згадаў. І мне падаецца, там нема. А не, є. Добра. Ляцім. Obliczanie nowej trasy. Крэпасць Каркасон. Так, там шмат было. Я памятаю, што там даволі вялікі спіс. Трэба будзе сабе гэта ўсё выпісаць. А яшчэ ж трэба будзе паглядзець у Еўратрак Вікі, дзе гэта ўсё знаходзіцца, каб падпісаць сабе, выпісаць і быць гатовым. Ездзіць па гэтых мясцінах. Давайте так, па адчуваннях, калі каму цікава, на Сканії было ездзіць прыемна. Слухайце, вельмі ўстойлівы трак. Не такі хуткі, як Вольва, але ўстойлівы проста ў 100%. Трэба яшчэ яго пратэсціць у Skręć w prawo. гэтых, бляха, ва ўмовах дажджу, каб дождж пайшоў, як ён будзе сабе паводзіць, але па сухойму надвор'ю супер, просто цудоўна. Цягне як лакаматыў чыгуначны. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się Право, лево, лево, право. Skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. О, муф, вітаночки. Перший раз тебе бачу у себе на стрімі. Skręć w lewo. Вітання тебе, тобі великий з Польщі. Дивний світ, правда? Білоруси сидять, розмовляють і гуляють білоруською у Польщі. Так, давай сюди, ёсть. Чому Травемюнде? Чому? Тільки що був Стокгольм, курва. О, блядь, да что ты будешь тут робить, а? Как вас распирезала уёбкал. Только что была, бляха, Стокгольм. Неужо там так не шмат было часу, каб забрать гэтую задачу? Ой. Как тебе трасса взяла? Так. Был Стокгольм, стало Травемюнде. Вот он так. Ну все, и все, обосраться. Так, шукаем. Уголь-фех подається. Уголь-фех будем зараз шукать себе доставку. Destination. Уголь-фех. Стоп. Не зрозумів. Чакай, а калі мы вось тут будем глядзець? Тут же ж нема, так, тут же ж нема нічога. Бро, Тулуза. Не, ёсць Голь-фех. Так і ёсць. Просто доставки нема ніякай, так мяркую, у Голь-фех. Гольф. Так. Хутчэй за ўсё так. Палуель. Палуель.
Ось ён, з Дувра. О, слухайце, даволі хутка, але 40 хвілін, бачыце? Мы за 40 хвілін хутчэй за ўсё не паспеем. Паўгадзінкі зжыраецца, калі мы тэлепартуемся, таму так, не падыходзіць. Так. І Сен-Албан-дю-Роне. Рон? Не. Давай так, може по... Нуклеон. З Дувра Палуэль толькі ёсць. Каб цябе? Так. Ты таксама стрымеш ЕТС? Добра, падпішуся абавязкова. Дык праз контакты, адкрый контакты на машинах, іншых возьми instantly. Дзякуй за пожаданне. Дзякуй. Я, звычайна, так раніцай стрымлю, калі што. Так што заходзь, буду рады вельмі. І я да цябе таксама зайду калі-небудзь. Так, маеш на ўвазе, трэба ўзяць вось гэтыя квік-джобы. Квік-джобы, так. Ну, давай паглядзім, што можна тут зрабіць з яхтамі, напрыклад. Бонифацио Кальяры. Ой. Руки к руки. Это было, мы бачили. Тут нічога нема. Травімонда павінна быць, дарэчы. Так, бачыш, нічога не змянілася ўвогуле. Нічога. Так што, можа, для гольфа штосьці будзе? Нічога не будзе. Для Пауліса гэтага. Палюль. Бачыш, так, той самы груз. То бок, нічога не змяняецца. Давай так больш грошай хаця б заробім. У нас ёсць Рона і Лорен, Сен-Лоран. Лорент. Matching your cargo. Нема? І што ты хочаш сказаць, што нам трэба проста катацца па Францыі зараз, ці што? Так, на АЭС дастаўку возьми. Нема в РВ. Дзе ты ачоўку хочаш хутчэй зрабіць, ці што? Проста ўзяў, паляцеў. Куды ўзяў, паляцеў? Яшчэ раз табе кажу, што няма нічога. Вось, на гэтыя. Бачыш? Ёсць толькі адная дастаўка на ядравую станцыю. Вось гэта, з Дувра. І там 40 хвілін усяго. Ну, 40 хвілін, ты чуеш ці не? Нешта ты бомбіш занадта в РВ. Ідзі соплі выдуй. Гэтае, збіваеш. Можна паехаць проста па гарадах французскіх. Квік-джоб тое самае. Ці там іншы прынцып нуклі тэлепартацыі. Давай так. Усё. Усё. Гульня ўзламана. На Івейка ездзім. Skręć w lewo. А гук прыемны ў рагавіка. Skręć w prawo. І мы з правага боку сядзім. А я па левым буду ездзіць. Мы ж у Брытаніі як-ніяк. Trzymaj się lewej strony. Паслухаў учора твой стрым пра кватэру. Толькі зараз? Нішто сабе вы чалавек заняты вожак. Zjedź
Ты, калі што, звяртайся за гэтым, за кансультацыю. Я са свайго досведу распавяду ўсё, што ведаю. Не, ну я разумею, што да канца сэнсу не было глядзець, таму што там далей пайшла проста пра гульню, а не пра кватэру, бо у хлопцаў пытанняў-то не было, бо, мабыць, ніхто не будуецца, ніхто не шукае кватэру і гэтак далей. Таму ніхто пытанняў ніякіх не задаваў. Ты пакуль не адчуваеш сабе дастаткова дарослым, каб... Чаму? Ты мне неяк пісаў пра свой досвед. Мне падаецца, у цябе заробак больш, чым у мяне нават. Не тое, што дарослы, не дарослы. То бок, тым больш, што у цябе жонка ёсць. Наколькі я разумею, дзяцей у цябе няма. То бок, ну, калі як не зараз, напрыклад. Чаго будзеш чакаць? Павяртанне ў Беларусі, так разумею. Так, калі так, то ну, застанецца актыў тут, у Польшчы, будзеш здаваць, атрымліваць грошы за гэтае. Ён, можа, працуе на канторе, якая недаплочвае? Маеш на ўвазе зусім малыя грошы, такое штосьці. А якое? Я толькі ведаю, слухай, калі вырвалась да заробкаў у галіне айцішцы, у BA мідла ці ніжэй, можа быць, заробак ніжэйшы, чым у мяне. Вось толькі так. Усім астатнім плоцяць больш. Ёсць жа канторы підарасаў, так? Можа і ёсць. Шчыра кажучы, не ведаю. Я просто на такія не працую. Я, короче, засуджаю. Сам сабе засуджаю. А я яшчэ твіч нічога не рабіў. У сэнсе таго, каб нейкую такую бан павесіць ці штосьці падобнае. Не, вядома, што бывае ўсё ўпершыню, але сракі розныя бываюць. Але ж нязручна ехаць з левага боку ўсё ж такі па гэтай Брытаніі. Блін, ну мне падабаецца, як Века едзе. Гэты рухавік такі... Нібы як кот мурмыча. Трэба 100% пасля скані сабе Веку ўзяць. Пойду пост напишу. Давай, пиши пост. Про канк? А што ў яе там, дарэчы? Skręć w prawo. Ну так, ты уже зрабіў даволі... Мне падаецца, два скетча было про канк, што яна рабіла пра жыццё. Так, вось яно зялёнае. То бок ты яшчэ трэці будзеш рабіць. Фільм дарабіўся, вось, ўсё зразумеў. Да чаго гэтая актыўнасць уся з канк. Класная дзяўчына, дарэчы, мне вельмі спадабалася, што ў серыяле, што вось так у яе гэты вобраз добры такі. У кале. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Так, куды мы тут? Зараз жа ж... Та паехалі ў правы бок. Так, мы зараз у Францыі, нам трэба па правым боку ехаць. Нягледзячы на тое, што стырно зараз менавіта з правага, а не з левага боку.
do skrętu w lewo. Так, толькі нараджаючы дзіцё, жанчына можа зразумець усё боль гульца Еўратрак-сімулятар, калі трэба змяняць пас на левы. Мне, дарэчы, учора таксама у Інстаграм папаўся добры ролик про тое, як жанчына спрачалася з мужам сваім наконт таго, што яна цяжарная. Вось, ёй кепска вельмі, там яна на 7 месяца ці колькі было. Усё завершылася тем, што яна там казала, што яна тоўстая, ўсё такое. Вось. А потым такая адразу, амаль без паўзы кажа, чаму я так моцна хачу сабе снікерса. І ён казаў, супакойся, я ўжо замовіў табе. Яна такая, навошта ты замовіў мне снікерс? Толькі што яна пакутавала ад таго, што яго не мае тут ужо, навошта ты мне замовіў яго, бо я толстая. Вось. Ну, а ён такі пытаецца, я хочаш, я табе што-небудзь для цябе зраблю? Ён такая, хочу, схадзі ў роддом. Ён такой сэнсе, што з тобою разам пайсці на сумесныя гэтыя роды. Яна такая, не, просто сам схадзі нарадзі дзіця. Без мяне як-небудзь абысціся. Так, гэта яшчэ 216 нам ехаць, добра. О, зноўку платныя дарогі. А вось хамаванне такое сабе ў векі. У Скані значна лепшае. Хачу сёння высветліць, мне прымаць антыбіётыкі ці не? А навошта табе іх прымаць, калі гэта вірус? А, ВРВ. У школе не вучыўся, ці што? Машыну патэсціў, ну. Ты не ўпэўнены, што гэта вірус проста. Калі б ты быў у Польшчы, я ведаю, што было б, ты пайшоў да лекара сямейнага, і ён бы тебе проста узяў на аналіз крывю і ўсё, і заўтра б уже ведаў, ці прымаць ці не, а так, вядома, што будзеш сабе гэтым самалікаваннем займацца, не такое. Прымаеш уже 3 дня антывірусныя таблеткі, іх не існуе, ВРВ. Супакойся. Антывірусных таблетак не існуе, яны ёсць, але гэта плацэба ўсё амаль што. Супраць хваробы вось гэтай, тыпу прастуды, грыпу, ёсць толькі вакцыны, больш нічога. Дагэтуль памагалі. Яны, можа, здымаюць неяк там гэтыя другасныя прыкметнікі. Але каб вылікаваць цябе, то не. Гэта выключна твой імунітэт, больш ніяк. Во, парацетамол, чай і гарбата, так. Усё, што трэба. Я заўсёды душу вітамінамі. Любы вірус, які б не быў.
Вітаміны самыя то. Ну і гэтая бляха, калі ўжо занадта тэмпература высокая, то штосьці парацетамолу ці ібупрафена. Больш нічога. Але ты кажаш, сёння трэці дзень, ну яшчэ патрымайся троху. Трэці дзень не паказнік, я б на 5-й толькі, калі будзе кепска, ўжо прымаў бы. О, блядь, стырно з правага боку я лезу на парэнча гэтае. Думаю, што гэта б'ецца так машына аб гэтае парэнча. Оказывается, ну так, стырно не на тым месцы. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Табе і зараз не вельмі заебісь. Хвароба ёсць хвароба. Куды ты? Не хапала, каб мяне пісаўся яшчэ. Это я, калі што, сваруся на чалавека, які там перабудоўваўся з левага на правы пас, амаль заехаў мяне. У люстэрка было відаць. О, ранак прыйшоў, нарэшце мы выехалі з цемравы. Вось гэта накат, вось гэта добра. Эканомія паліва. Мне падаецца, я нават да самага гэтага скражавання не буду націскаць на акселератор. Накату хопіць. О, бачыце, ўжо пад'язджаем. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Нават хамаваць прыйдзецца, нішто сабе. Zjedź w prawo. Цікава, хто прыдумляў гэтай дарогі? Вось каб бетон быў злева, парэнчы справа, каб нічога не зрабіць было. Гэта што такое? Што за архітэктар геніяльны такі?
Skręć w lewo. — 40 километров. Чомусь 40 хвилин пише. Что? Где ты такую хуткость бачу? Як натиснем зараз, за 5 хвилин будем на месте. Слухайте, а уявіть себе, каб механіку зробили, що можна по пальоху ось так льотати. О, було б цікаво, правда? Просто прямо би узяв да поїхав би, чому ні? А тут їзді по гэтых дорог. Мне падаецца, гульня была б зусім іншая. Шмат весялейша. Гэта як у ферме. Ты можаш карыстацца вядома дарогамі, але калі ты едзеш на трактары, у якога колы у чалавечы рост, то на кой халеры табе гэтыя дарогі патрэбны? Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Компанія Nucleon. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Palwell discovered. А ведаеце што? А мы ўсего не заехалі на відэааглядальнік. Ага, а трэба было. Але б мы контракт страцілі. 40 хвілін усё ж таки там заставалася. Карацей, будзем выконваць, там была задача, наколькі я памятаю, у Францыі праехаць па ўсіх гэтых спотах. Ну, то бок знакавых месцах, на якіх ёсць гэтае відэа, фота і ўсё такое. То ў тым выпадку і зробім. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jesteś uprzedzony. Так, чекай, а колькі у нас вага? Што мы цягнем увогуле? Што гэта за кантэйнер? Не. Наколькі я памятаю, кантэйнеру залік не ідзе, таму што нават тыя бабіны, якія мы прывезлі, таксама залік не ішлі. Ну, у сэнсе таго, што гэты. Так, Паулюель. Зроблена. Алексем, вітаначкі. Вітаначкі табе. Дзякуй за пажаданні. І ідзем далей. Што у нас па стомленасці? Ці адпачываць трэба шукаць дзе? Палова. Чакай, дзе мы знаходзімся? Штосьці я не пазнаю гэтае месца. Мы ў Марыне? О, халера банць. А чаму мы ў Марыне? Таму што мы прыляцелі ў Таллін, каб у Стокгольм. Во, узгадаў. Давай шукаць яхту. Няўлоўныя яхты. А ячча? Не, а ячча нам не можа быць. А ячча не падыходзіць. Далёка ад Скандынавіі а ячча знаходзіцца. У Таллін. Дзякуй, не. Травім адзін, не. Ну, бляха-муха, каб цябе трасца. Ну, сабака.
Чому так усе кепска? Давай наступне, гольф. Ёсць тут гольф? Нема. Албан. Роне. Ці Лорен. Саінт. Нема. Це як называюцца гэтыя гарады? Так, сапраўды ён так і называецца. Саінт. І другі таксама. Так, Сен-Албан. Таксама Саінт. І не туды, і не сюды нічога няма. Гульня не хоча? Не хоча, каб я рабіў гэтае дасягненне па яхтах. Таксама. Якія? Сен-Албан? Так. Сен-Албан і Сен-Лоран. Менавіта. Хадзем, адпачнем. Зараз знойдзем сабе месца для адпачынку. Чакай. Old map. Дзе яна тут? О, ёсць. І потым будзем глядзець, можа штосьці з'явіцца. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Чакаем зялёны. Так, мы зараз адвезлі 2 грузы, яшчэ 3 патрабуюцца на гэтыя ядравыя станцыі. Ну, калі б не вось гэтыя перашкоды штучныя, то мы б, вядома, зрабілі хаця б адное, а так ні Сейлор немагчыма зрабіць, ні нуклеона гэтага. Jedź prosto. Go. Што там яно? Go нуклея. О, у нас сёння такое надвор'е, як тут, слухайце. Вельмі падобнае. BMW. Глядзелі, дарэчы, гэты ролик, дзе там каты паміж сабой сварыліся? BMW, Mercedes. Нармалёвую брыку на 3 буквы не назовуць. BMW для пацанов, Mercedes для петухов. Чулі такое ці не? Так, нам сюди. They say that love is blind, but I never trusted sight. When I turn and look inside, there's nothing I can't find. Так, повертаємося, шукаємо собі працю. When my demons come alive, Спочатку тут. voice disguised. Яхта. У бары. Не, бары не підходять. Клайпеда, Ні. Хо-хо-хо, шкода. Так, давай, нуклеон. Нуклеон. Усього ми були, нам туди більше не треба. Так, глядім квик-джоби. Не блитать з квик-сексом. Это різні речі.
Таксама бары, таксама што? Клайпеда. Та хіба што ўсё, розніцы тут ніякай няма. Колькасць можа адрознівацца зусім трошачку. Ну, калі он. Так, таксама ўсё. І ўсё. У такім выпадку мы будзем проста адкрываць мапу. Ляцім па гарадах Францыі. Палуэль, не, Ле Хавр. О, з Брэста можна, дарэчы, ляцець. Во. Зараз мы пераляцім у Брэст. Дызельфлоу, гэта што такое? Балонья, Брэст. Давай. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Bon voyage. 16:31. Дастаўка дызелю да запраўкі? Ты дасягненне маеш нейкае на увазе? Я просто не памятаю, каб я такое нешта бачыў. Так. Едзем у Раскоў. А куды, дарэчы, стаіць гэтая кропка? Ён мяне цягне сюды. У Раскоў, так. Ось тут я бачу, штосьці яшчэ ёсць. Ну, давайте спачатку туды з'ездзім. Можа, праз гэтую кропку толькі. О, глядзіце, тут яшчэ ёсць. Так. Як тут зрабіць? Марына. Ну, тут такія аб'езды, бляха. Так. Нам тут трэба апынуцца. Сюды і сюды. Давай паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Jedź bezpiecznie. Так, нейкая задача. Не, я не глядзеў яе. Я не глядзеў. Мне бачыш зараз 3 задачы, якія я буду выконваць. Гэта Go Nuclear, Sailor і па мястэчках праляцець. Skręć w lewo. Так, мы ж у Францыі, таму едзем. Едзем тут. Едзем тут, кажу. Праз клумбу, як медведь. Выбачайце. Так, што гэта? КВ-55К. Добрага вам стрыму, удачы даставіць грузовар учасна і удачы з падвойнымі прычэпамі. Ой, гэта я, дарэчы, не катаю ўвогуле. Гэта занадта цяжка. З вярнымі верды празднікам вас усіх. Дзякуй за віншаванне. А свята, я так мяркую, ты святкуеш сёння 9 мая, правда? Так, сёння ж 9 мая. Чакай. Давай скідай ўжо гэтую. Так. Ну так, сёння 9 мая, дарэчы. Na rondzie zjedź drugą. Сёння, ну. КВ-55К. Калі, віншаваць, то, мабыць, гэта не найлепшае свята ўсё ж такі. Не ведаю, хлопцы і дзяўчыны, як вам, але ў мяне ёсць такое вось уражанне, што гэта хутчэй нешта падобнае на дзяды ці на радуніцу. Ну, ніхто ж сабе не уяўляе, правда, што мы на могілкі ходзім з тартамі і кветкамі. Вось нейкае такое адчуванне маецца. Вось такога так ВРВ. Вось бачыш, ты таксама адчуваеш гэта. Вось. Калі толькі вось можна святкаваць, калі ў цябе гэта выходны дзень, а в Беларусі, наколькі я ведаю, гэта выходны, таму, віншуй з выходным. Гэта так, гэта можна. Дадатковы дзень, калі адпачываць можна. Хлопцы, Логістика Атлантика. Поехали. Поехали. Давай. Перапужаўся, напэўна.
Візантік з дзядамі нікога не віншують. Во, Візантік. Ось ти разумееш, я спадзяюся, такое вось адчуванне маецца, што 9 мая яно вось не нейкага такого кшталту, што ты тыпу вось ёсць жа ж дзяды, ёсць радуніца, ты там узгадваеш сваіх продкаў і так далей, з кветкамі не носішся. Дык чаму 9 насіцца? Trzymaj się lewej strony. Прывітанне, Візантік, вітаю цябе. Skręć w lewo. Гэта, вядома, свята, безумоўна. Святочны дзень, але святкаваць яго, ну, такое. Калі ведаеш, Візантік, ёсць такое, калі святкуюць такія вось рэчы, здаецца, што гэта толькі каб знайсці нагоду дзеля таго, каб закідацца гарэлкай і ўсім астатнім. Ну, тыпу там, дзень гэтага Jedź prosto. шклянога кубка там ці што. Так, тут у нас няма праезду, далей, ага. Przygotuj się do skrętu w lewo. Што там гэтыя аватары звычайна сабе знаходзяць, каб святкаваць? Дзень народзінаў Патрыса Лумумбы, штосьці падобнае. Гранёны стакан, так, во. Давайте паглядзім ролик. Што за Марына не ведаю? Ой, прыгажун, які стаіць, вы паглядзіце. Што гэта за трак? Якая незвычайная афарбоўка. Хутчэй жалобны вечар, а ў дзень проста паспаць? Ну вось штосьці такое, так. Вось, напрыклад, на дзяды, калі я да сваіх хадзіў, на дзяды на радуніцу, то гэта, ну, прыбіраешься там, вось, на гэтых могілках там. Робіш такія карысныя рэчы, каб помнік гэты стаяў, трываў і выглядаў не занядбайным, а наадварот, дагледжаным. Вось такія справы хочацца рабіць у такое свята. Сесці там, я не ведаю, калі фотаздымкі ёсць, ось я не ведаю, як у вашых продкаў ці былі, ці не былі, але ось прабабка, прадзед мой мелі ўжо фотаздымкі на пачатку 20-го стагоддзя. Усё, ось так пераглядзіш тых ці іншых сваякоў. Паўзгадваеш, распавядзеш штосьці сваім дзецям пра тое, як што было, як кароў хадзілі пасвіць. Куды можна завесці, дарэчы, калі мы вось былі на вёсцы разам, то абавязкова завядзеш туды, куды ты пасвіў іх, пакажаш, дзе ты там Skręć w prawo. купаўся у нёмне. Jedź prosto. А яшчэ я памятаю, як карову пазбягалі курвы. Там у нас такі быў лес, гушчар просто, не той каб лес, а просто такі гушчар непралазны. І 5 кароў збегла ў гэты гушчар, просто палезлі туды. Блядь, як жа ж абасраліся мы ўсе, што яны з гэтага лесу не выйдуць. Skręć w prawo. Лёталі разам з сабакам, выводзілі іх адтуль, паскудаў. Рабыя поскудзі. Было страшно, што некуды знікнуць. О, зрабілі інтэрфейсікі, нам трэба, паляцелі далей. Там у нас нейкі фотаздымак павінен быць наперадзе. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так, а што за фотазона у нас цікава там будзе па дарозе? Мост. Хіба што гэта мост. Ну, такое, што ў ім такога незвычайнага, тое, што ён вось на гэтых сярэдніх стаіць слупах ці што. Хадзі сюды. Зробім здымачак табе. Міу. Ну такое. Ну што ў ім прыгожага? Хтосьці бачыць, я не бачу. Зразумеў, толькі тут трэба фоткаць. Няхай будзе.
Так, усё, ляцім. Па навігацыі World Map. Нам куды? Нам улева трэба будзе. Дзе мы тут ще былі? Ось так. Ляцім у наступнае мястэчка. System gotowy do pracy. Хто там? Дзе там? Што там? Учапіўся нехта. Па сустрэчцы, я спадаюся, ехаў. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Так, сюди. З'їзд управо, добре. Значить це сюди. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Слухайте, а ведаеце, як можна паскорыць гэта ўсё? Можа, атрымаецца у нас... Зараз пагляджу, колькі там часу. Літаральна... Не туды. Не туды. Ale tam mieliśmy nie bardzo. Ага, дзяўчына, так. А ты не ведала, што так можна рабіць? То глядзі і вучыся. Obliczanie nowej trasy. Так, колькі ў нас? 11:13, гадзіна 40. Гадзіна 40 лічыў нас стрыму. Na rondzie zjedź Так, мы даязджаем зараз за гэтага вось маленечка мястэчка. А потым будзем рабіць хітрык. zjedź z ronda. Зараз распавяду, што я там прыдумаў такога. Не надта ўжо хітрага, але ўсё ж такі гэта паскорыць нам хуткасць, з якой мы можам адкрыць усе гарады французскія. Skręć w prawo. Дзед, ведаеш, што б зрабіў лекар у Польшчы? Наконт тваёй хваробы, ці што? Ну, давай. Жартуй ужо. О, цікава, да сколькі кіламетраў зараз хуткасць набяру? 120. 130. Мы ехали с 25 тоннами. Ты что? 132. Так, небяспечна тут. І он бы мне сказал, пей ибупрофен, меньше стрессу, поспи и приходь на шпацир на свежем поветре. Может быть. І што ў гэтым кепскага? Мне падаецца, ўсё правільна, я бы сказаў. Jedź prosto. Skręć w lewo. Йоп, красота! Кому там даві гусеницями потрібно було? На! Холера ясна. 8% одразу мінуснули. Так, ну заїдемо зараз, відремонтуємося трохи. Все, мы в Роскове. Skręć w prawo. Росков.
Ну давай, зеленые, поехали. W porządku. Znajdziemy szukanie nowej trasy. Так, ремонт. Сюди, конфірмимося. Гляди, что у меня у голове возникло. Мы просто берем нашу мапу и идем по всех городах. По всех городах французский. Байон. Нічого нема. Значить, ми сюди приїдемо. Лако. Так само нічого нема. Тулуза. Чи є у нас тут гараж ніякий? Єсть. Значить, летим у Тулузу. Зараз, короче, по всіх городах, де у нас есть, маються гаражі, ми просто телепортанемся. По остатніх ми проедемся. І 1,5 години на гэта повинно хапіць. Так. Okej, ruszajmy. Так, 18 з 31, видатно. Тулуза готова. Так, апроч Тулузы, что у нас тут далей? Монпелье. Монпелье, телепортуемся. Монпелье. Готово. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Добре, Монпелье. Засвідчили, що ми тут. Так. На мапі кропку поставили. Далей. Это все Монпелье, Марсель. Марсель, гараж есть, видатно. Марсель, готово. Przeliczam trasę. Пайшло ў залік, засталося 11 гарадоў. Так, Ніцца. О, у Ніцы таксама ёсць гараж, выдатна. ЛМН. Так. Nic, Łosina. W porządku, znajdziemy inną trasę. Так, рушимся, добре. Наступний город. Тут мяжа ўжо ідзе. Па гэтай мяжы тут мы былі ва ўсіх гарадах. О, Сен-Албан. Але тут, мне падаецца, няма ніякага горада. Ой, гаражу. Так. Так, чакай. Сен-Албан. Клермо. Ферма. Так. А ён у нас жоўтенькі. А чаму ён у нас жоўтенькі? Таму што мы яго пераносіліся, а навошта? Ну, пераносіліся і пераносіліся. А думаеш, правда? Буржэй нейкая. Сен-Лоран. Тут нічога няма, апроч нуклеона гэтага. Леман. О, у Леман трэба ляцець. Леман. О, Хавр нейкі ёсць яшчэ. Obliczanie nowej trasy. Ле-Рошель, Ле-Хавр там было, я памятаю. Да халеры тут я гляжу. Вось яно, Ля-Рошель. Szukanie nowej trasy.
Так, усе ў залік пайшло. І... Стоп. Кропачку треба поставіць. Поставілася, добра. Так, там яшчэ хавар быў. Лімож, дарэчы. Przeliczam trasę. Так, ёсць. Кропку поставілі. Дзе лімож? Ліман быў, ліпае, так, ля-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 ля, вось ён. Мне падаецца, у ліможа я не быў. W porządku, znajdziemy inną trasę. Так, ёсць, засталося 6 гарадоў. Давай на мапу глядзець, што ж там. Што ж там у нас за гарады такія, якія мы не... Бордо. Рен, Нансі, Байон. Байон там не было нічога. Давай, Бордо спачатку. Бордо, сюди. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Видатно, так. Нансі там був. Ніцца, Нюрнберг. А во. Szukanie nowej trasy. Выдатно. Так, 27 с 31. Мы уже наближаемся. Рен и Бурже. Так, Рен. Ось он, Рен. Obliczanie nowej trasy. Бурж, не Бурже, Бурж, як скажешь. 28 с 31. Бурж. Бурж. Где ты? Брно, Брюссель, Будапешт, Бурго. Некий Бургас. Не тое, все не тое. Там нема. Боурге. Усё, я так мяркую, што па гэтых мясцінках трэба ездзіць уже, правда? Так, Бурж сапраўды малы. Гольф, Лак і Байон. Байон, так. А штосьці мне падказвае, што... Ой, стой на месцы. Добры лектар лухты не параіць. Штосьці мне падказвае, я выключыў, што... Так, там жа ж не было гэтых. Можна ж яшчэ пракаціцца па... Як іх называць, божа, дылерах, па дылерах. Тут у нас 3. Гольф, Лак и Байон. Ну что, поглядим, что у нас есть по задачах. Нуклеон. Нуклеон усего. Не, всего нам не треба. А по яхтах есть что? Тут нема. Кальяра не. Клайпеда не. Усё, значит, мы переносимся у Бордо, наколькі я памятаю. У Бордо, покажи мне тут. Так, у Бордо едем сюда 1, 2 и 3 город. Ось так.
Сюди ходи, Бордо, ти де? Ось на Бордо. Przeliczam trasę. Так, берем нашу мапу. Ходи сюди. Так, где там кропка стоїть? Нам туди не треба вже, все, супокоїлися. Так, просто едем сюди. Боже, на кольки тут крутиться, навошта? Ну, покуль что давай так, поставим тебе. Поехали. Do dzieła. Ты уже запилил постик, Вожик? Skręć w prawo. Jedź prosto. Не. Чекай, покуль я проеду. Skręć w prawo. Jedź prosto. Чекаєш на лекара? Ось воно що паш, ти пішов у клініку. Зрозумів. Правильно, нема чого губляти час. Хай підкажуть, як тобі лечиться. 131 по звичайних військових дорогах. Шаленство. Так, поспеем проскочить, не? Поспели. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Так, нам налево. Zjedź z ronda. Ну, цікаво, до речі, Сканія хуткость набирає доволі хутко. Адзінае, што толькі максімалку і не вельмі добрая. До 150 нават не наближаецца. Мне падаецца, на Вольво там даволі хутка набіралася 140. Тут такого нема. Злева нейкія там шахты, я бачу. Распрацоўкі зямельныя, там круглая заўсёды зона ў іх. «133, 4. Ну давай, хотя б 140, ну. Не, Воля уже летела. 150 приблизно. Гэта я не хочу. 138. 9. Ну. Блять. Поворот. Не, ребе, боже мой. Вот что значит хамовать на такой хуткости, на тягачах. Jedź prosto. Не хоче яна собака ехать вышэй. Можа, вядома, і дорога не падыходзіць, трэба на нейкім там аўтабане гэта ўсё ж таки зрабіць. «65% пашкоджання, а мы едем?»
Трэба адзначыць, гэтага раней не было. Пакуль што няблага так едзе. Не глохне. Не трэба так рабіць, не трэба. Сто 50 кілометрів ще впереді. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Пойдеш на мітинг, давай, удачі тобі там на тим мітингу. Ты як гэты, як татар, набегамі. Прыйшоў, пайшоў, прыйшоў і пайшоў. Татарский вожик. Без аб'юзу, я так жартую. Что такое? А, ліхтари вырубилися. Вибачаюся. 65% пошкодження, і такі у вас ліхтари вироблені. Направте. Ось вам мандат на 60 євро. Так, 106 засталося, хутенько будем. Галоўнае не заглохнуць па дарозе, каб зноўку не панесла. І што гэта было такое? Хто гэта зрабіў? А, гэта легкавушка перакідвалася на мой пас, калі я там быў злева ад яго. Ну, заводься. О, інша справа. Тривалая бляха. Так, 52 километра засталось, добре.
Зноўку гэтыя брамы, да колькі іх тут будзе? Зато і аплата прайшла. Ага. Хамульцы адказаліся. Ўсё, што ад іх патрабуецца рабіць. Таму ўпісаліся ў шлагбаум, а зато і аплата прайшла. Так, добра, баён мы узялі. Стоп. Здымаем метку. Давай. Здымаем метку. Нам трэба зараз вось сюды у лак. Wybrano cel podróży. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, дзякуй Богу, 94 кіламетры, ніякіх там соцен, паўсоцен і тысячаў. І зноўку платныя брамы. Ух, панатыркалі іх тут. Добра, што хамульцы не заціснуліся. Так, 55. Ўжо хутка. І ў нас 21 гадзіна вечара ўсяго ж, так? Будзем ведаць, што 21 становіцца цёмна. Что тут направо? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
З'їжджаємо. І ще одна брама. Видатно, просто видатно. Паш з України, вітаночки тобі, вітаночки. Дякую за пожадання. Зjedź drugim zjazdem. Сьогодні, слухай, ніякий аншлаг у мене, аж ну 3 чоловіки з України просто так зайшли. Zjedź z ronda. Що там такое сьогодні у вас діється? Цікаве. Так, мені подається, тут була відеокамера, правда, намальована недзе? Так, треба їхати туди аж на її. Бо телепортуватися нема де. Треба на її заїзді, відзначитися і їхати собі далі. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Jesteśmy na miejscu cali i zdrowi. Так, сюди. Нагадайте, так, там у нас засталося яще 1 ці 2 містечка заїхати. Одно, мені подається. Ми у 2 були, там було ще одно. Зараз поглядим гэтую катсцену і потім на мапу огульну повернемся. Стоп. Ось так. Вырубаемся і глядим. Гэта ж просто марына будзе, ці што гэта будзе? Калі просто марына, то я троху расчараваны з-за таго, што... Не, чакай, там была індастріал нейкая напісана справа ўнізе. Хуйлан. Нейкі хуйлан. Я такіх арганізацыяў не ведаю. Гэта завод. І што? Ну, завод і завод. Ён так взвонку нагадвае вельмі наш гэты краснасельскі. Ёсць такі завод вытворчасці бетону. Не бетону, выбачаюся, а як яго? Цэменту, о. Ён там менавіта цэмент вытворвае. Вельмі падобна. Толькі я штосьці не памятаю, каб у нас гэтым краснасельскім хтосьці ганарыўся так. Ай, не цікава. Як гэты французы. Открываем мапу. Там у нас хутка уже стомленность будет довольно высокая. И Тулуза. Давайте-ка мы у Тулузу перескочим с допомогою телепортом. Адрамонтуемся там. И потом поедем у гэты гольф. Ці як його там називається. Тулуза на Т, там улепш ось так. Ось і на унізі. Так, я вибачаюся, мені потрібна хвилинка, бо дзвонять.
Дам-дам-дам-дам. Так, карацей, ВРВ, ты ачуняў, я бачу. Карацей, не вірус, а бактэрыя нейкая, ўсе аналізы зрабілі адразу. Малайцы, просто моя павага. Лекарам літоўскім. Так, адпачываем. Адпачываем. Сюды заязджаем. Вось так. Заехали. Яны такія. А тут не такія. Тут робяць на наступны дзень. Так, едем ремонтоваться. Бо у нас уже 70... Пакуль ты адсутнічаў, мы тут сабе тачку развалили, бачыш? Наша брыка якая чырвоная. На 75% чырвоная. Давай, заводзіся, ўсё добра. Так, і адсюль мы ўжо зараз ремонтуемся, поедем у Гольф. У гэты вось гарадочак, які тут непадалёк знаходзіцца. Ну, адносна непадалёк. Сімбіёз дзяржаўных выплат і прыватнай медыцыны, ну, у Польшчы што і самае, дарэчы. Але не так трошкі гэта працуе у Польшчы. Містер Тінкер, ну не, тут таксама некаторыя аналізы пра 10-15 галін. Ну, некаторыя так, гэта правда. Тое, што магчыма, робяць хутка. Божахна. Нормас. 117 кусков отвалить за ремонту, блядь. Каб я працаваў на самога сабе, то я б сабе звольніў. За такую, бляха, язду. Сюды. Хадзі, вось, нам трэба сюды патрапіць. Okej, ruszajmy. Але я, звычайна, Тінкер, ведаеш, рабіў, калі гэтыя аналізы, то максімум у гэты дзень яны рабілі мне. Такога не было, што... W porządku. Znajdziemy Што зрабілі там за гадзіну, ці... Ось дачцы, я памятаю, што яны рабілі там за пару гадзінак. Там штосьці у нас было такое... Нейкая пільная справа, трэба было гэтыя аналізы хутка здаць. Ну і што, ось скуль узяліся ўсе, ну, ты паглядзі. Панаехалі, бляха. Тулуза не гумовая. Чаго прыперліся? zjedź z ronda. Jedź prosto. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Рэкрутацыйнае агенцтва мне. Zjedź z ronda. Каб я разумеў, час аналізу 12 хвілін ад забору крыві і іншага. Зразумеў. Што тут незразумелага, ўсё зразумела. Trzymaj się prawej strony. Так, колькі у нас там часу? Гадзіна. За гадзіну мы паспеем яшчэ адкрыць застаўшыся вось гэта адзіны горад. Prawej strony. Ці колькі там засталося, можа, два. Знойдзем гэтыя два гарады, з'ездзім туды і будзем шукаць заказ на яхту. А можа і не будзем шукаць. Можа, завалім ногі да гары, да будзем сядзець. Давай хутчэй. О, можна будзе, дарэчы, не ногі да гары, а можна будзе зрабіць заказ на перавозку штосьці цяжкога, каб яно пайшло ў залік у адное дасягненне, якое патрабуе паркавання гэтых цяжкіх грузаў на 1000 досведу. Вось так мы зробім, хутчэй за ўсё.
Ну ты причепился сзаду, ну холера тебя бери. Как тебе понос пробрал, собака? Едзе там, бляха, сочыць за мной, як я еду тут. Хутка ці не хутка? Trzymaj się lewej strony. Так. Сёння пятница ж, правда, пятница. То можно будет сходить. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, это ўжо паварот да гэтага мястэчка, да гольфа. Ну і, канешне, вядома, брама тут будзе стаяць ужо. А грошыкі заплаціў? Нет, блядь, зайцам праехаў. 5,23. А вось цікава было паглядзець потым нейкую статыстыку, такую, колькі за час гульні ў гэтай гульні аддаў на платныя дарогі грошыкаў. Мне падаецца, там такая нармалёвая сума набежыць. Skręć w lewo. — 26 километров. Гольфеч. Гольфех. Усё, знайшлі. Гэты гальфех. Ён у нас адзначыўся. Так. Што ў нас засталося яшчэ? О, Сен-Лорен, Бурж. Так. Сен-Албан. Бурж нема. А як даехаць да вось гэтых двух? З Клермона. Бо побач з імі што, нічога няма? Ліман толькі даволі далёка. А на поўдні Клермон. У Клермон трэба будзе скакаць. А тут таксама ў Клермон можна? Ці... Не, Леон. Лепш Леон. Давайте у Леон. КЛ. Леон, Леон, где Леон? Так, что по 100 листочку, пакуль усё ў парадку. Так, Леон. Нам сюды. Полетели. Jedź bezpiecznie. Потом у Клермон, і там закрываем тыя два гарады. Сен-Лорен, і штосьці там яшчэ было. І Бурж. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Ну. А, бачу, што ты ляціш. Trzymaj się prawej strony. А можа, у мяне справы пільныя, што ты Na ад мяне rondzie хочаш? zjedź pierwszym zjazdem.
Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony. Усё, так, на шашу выскочили, полетели. 110 километров. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Не холера собі розв'язка яка. Як тут люди їздять, ви що? Типу поворот пропустив, все, до побачення на тиждень, не повернешся сюди. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, 40 кілометрів зосталося. Коровы які тут ходять по городах. Мітинг не цікавий. То що ти там сидів? Вертався б хоче сюди? Лухтанейка. У сенсі, гэта што, навучальны нейкі мітинг быў? Можа, knowledge sharing нейкі? Што ўвогуле было? Ці так, літаральна праца? Дзе там нейкі сінк адбываецца? У мяне ўчора, дарэчы, такіх 3 было. А траблы на продзе, якія мне кастамера? Так, нормально патрумач не можа, долбень. А, навучальны. Навучальны, зразумела. Ну такое. Я не вельмі люблю гэтае навучальнае, таму што, ну, яно ўсё такое сумненнае. Я не ведаю, як у вас, а вось у нас проста ў гэтым аутсорсе пастаянна, што нейкі досвед там шараць яны. Ну, яно такое спецыфічнае часам бывае, што, ну, бляха. Ну добра, гэта ў цябе спрацавала, а можа наадварот не спрацавала. Вось адмоўныя таксама вынікі разбіраем. Вось, і, блясь, на маім праекце троху інакш. Вось, і гэтае троху яно вырашае, як яно будзе па выніку. Так што, вось гэты knowledge sharing, ён добры толькі калі ты шарыш, як карыстацца тым ці іншым. О. Оп. Оп. Оп-оп. Пришпільно. Skręć w prawo. Є, Сен-Албан-Дурон. To była miła przejażdżka. Так, я згодны. Гэта была мілая праяжка.
Не ведаю, што гэта. Але няхай будзе. Так, што ў нас засталося? У нас засталося Бурж і Сен-Лоран. І з Клермона, з Парыжу, не, з Клермона лепш. Ляцім у Клермон. Клермон-Фернан. Сюды хадзім. Ось ён. Сюды, сюды і вось так. Добра. Прыехалі, лезем да мапы, ставім сабе адпаведна кропачку. Спачатку ляцім у Бурж. Давай вось так. Мне падаецца, яна павінна раней троху захапіць Бурж, потым паедзем адразу у другі горад. Апошні на сёння 12:03. Я нешта стаміўся ўжо, слухайце. Мінулы стрым было аб чым размаўляць. Была тэма доўгая такая на абмеркаванне. Прыходзілі людзі, ўсё такое. Сёння штосьці ўсё моўчкі. Моўчкі, моўчкі, моўчкі. ВРВ хварэе, саплямі заліваецца, там на кулакі намотвае. Ложыка там навучальныя мітынгі ідуць. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. А-а. Zjedź z ronda. Так, заўтра, дарэчы, Mass Effect будзе другі у нядзелю. У нядзелю, хутчэй за ўсё, я пагуляю ў танкі ўвечары. Бо Алеся няхай гатуецца да экзаменаў маральна. Ну, ці рэальна, можа, паглядзім. А мы там часам просто танкі паганяем, паразбіваем троху кабін. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Так, Zjedź тут w prawo. Ty Przejdź zajeb- trasę. казати, боже. А раней нельга было сказаць, што з'едзь управа. Давай, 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 давай. Поехали, поехали, поехали. Szukanie nowej trasy. Jedź prosto. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Распавесці жарт, вядома, што так. ВРВ. Нават не пытайся, просто пішы. Ну давай, ну. Што ложак не да жартаў? Чаму? Усё нармалёва. Жартуем, жартуем. Урач кажа, вось глядзі на паказніках крыві ў цябе нейкая бактэрыя, але не разумею, чаму ў цябе гемаглабін у норме. Я разумею, таму што не заўсёды бактэрыяльныя хваробы ўплываюць на гемаглабін. Гемаглабін жа ж гэта колькасць жалеза, якія ты выкарыстоўваеш. Як венам, сапраўды. Я такі 88 грам белка. Ну в сэнсе таго, што ты гэта выкарыстоўваеш ежу спартыўную. Ну так, яна ж там багатая жалезам павінна быць. Аматар мацоўні. Так, так, так.
Паўкіло курца ў дзень з'ядаеш? Паўкіло на дзень? Не так ужо і шмат насамрэч. Але курыцу якую ты? Белае мяса ясі ці чырвонае выключна? Я ж наколькі ведаю, мацоўнікі яны заўсёды белае ядуць. А там не так ужо і шмат гемаглабіну. Каб жалеза аднаўляць. Ну, белае ты ясі. Праскочым. Хоп. Італійскія макароны. Я таксама толькі італійскія купляю. Яны смачнейшыя. Інакш які сэнс увогуле есці ежу, калі яна не смачная, ага? Што мы ў голадзе жывем? У лесе выжываем, як тая дзяўчына моя у доўгай качкі. Да, макарошкі смачныя. А мне яшчэ вельмі падабаецца, у Беларусі я вельмі часта гатаваў гэтыя вось ракушкі. Памятаеце такія, чамусьці тут у Польшчы я не знайшоў, толькі маленечкія зусім былі. Вось, і з сырам. З сырам троху соуса зрабіць. Просто выдатна. Смакота. З сырам, з шкварачкаю, о, карбонара. Не, ж карбонара не ведаю. А вось сыр так. Сыр вельмі добра падыходзіць. Дайце мне спагетці, мне больш нічога не трэба. Ну, згодны. 90%, 99% макаронных вырабаў, якія я карыстаю, гэта выключна спагетці. Это правда. Але я іх ламаю. Літоўскі цвёрды сыр, можа быць, можа быць. Так, мы уже наблизились до гэтага мястэчка і... Бурж, давай. Давай, мы тут, мы побач. Ідзі ў залік. Яшчэ не ідзе, паскуда. Давай. €58. Как тебе холера взяла, а? Так, кола. Ну, на коле будзе ў мне? Нейкі дзёрзкі. Індус хіба што. За стэрном. Слухайце, не пайшоў. Трэба набліжацца да туды. А во, бурж. Я знак праехаў, я бачыў. Гульня, ну нарэшце. Усё, бон вояж. Мы атрымалі дасягненне бон вояж. Ой, дзесьці закрычалі італьянцы. Я думаю, што яны просто зараз на таблеткі перайшлі. Яны павыкідвалі ўсё б фрапе, з рук яно пападала просто. І яны таблеткі адразу. Дзе? А дайце мне гэты адрес гэтага дзеда. Поедзем тлумачыць яму за жыццё. Так, чакайце, я пацягнуся. О, жно ў спіне пахрустела. Так. Глядзі, у нас па часе 12:11. Давайте знойдзем сабе працу. Калі не знойдзем, то на гэтым мы скончым. Ну, яхта. Ці яхта будзе ў нас сёння? Ояча, не трэба мне ояча. Кальві не трэба. Джина не. Ау. Так, Ольбія. Не. Не падыходзіць. Стокгольм. Давай, курва. Хадзі сюды. System gotowy do pracy. Lecім у Таллін. Чакай. Вось так трэба ж зрабіць. Трэба ж адзначыцца, чтоб людзі бачылі на стрыме, можа хто там перажывае.
Bon Voyage. Во. І міняємо його колір на зелений. Малайцы, малайцы. Малайцы, не малайцы. Так, вертаемся. У Таллин летим, у Таллин. Давай. Турку, Тарту, Таранто, Темпере, Таллин. Сюди W ходи. porządku. Znajdziemy inną trasę. Так, 111 километров. Каб добрать груз. Ты серьезно? Колькі у меня часу есть? 11 годин. Дякую Богу. Дякую Богу, поехали. Але 111 километров, каб добрать столько, это шмат. Skręć w prawo. Jedź prosto. This is the future. Няўжо мы зробім Стокгольм для Сейлора? Skręć w prawo. Evolution. Давай сюди, родний. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Evolution. Так, летим. Bon voyage. Фу, Паш. Матюки ваші, гэта хуяж bon voyage. Зато і зрабілася. Trzymaj się lewej А цікава, чаму яна не спатрэбілася вось ляцець туды, у гэтыя два гарады. У адзін мы толькі заехалі ў Бурж, а маленечкі той, дзе знаходзіцца ядравая станцыя ж атрымліваецца ў Сен-Лоран, так? У Сен-Лоран ёсць? Ёсць. У Сен-Лоран ёсць ядравая станцыя. То бок, яе не трэба было дзеля дасягнення гэтага рабіць. Вось гэта цікава. Гэтыя распрацоўшчыкі тут зробяць, там не зробяць, тут не дагледзіш, усё прапусціш, упрот пойдзе, а потым дзяды мучы гэтыя пакутуюць, пакуль праходзяць і здабываюць сабе гэтыя дасягненні. А чырвоны прыгожы, па-спартыўнаму так. This is the future. Еш рыс з сасісачкі. А гэта такія беларускія сушы, так? Соевый соус, рыж і сасісы. This is the future. Бо гэта не горад, але ж там павінна быць нейкая мястэчка. То бок, ну, я разумею, што яно проста не ідзе ў гульні як горад. Яно як проста нейкае паселішча вакол ядравай станцыі. У Польшчы ролы дарагія, а ты знайшоў, дарэчы, у Польшчы добрыя ролы, бо я тут у Беластоку карацей неяк у асноўным карыстаюся гэтымі, бляха, бедронкі. У бедронцы пакупаю, і яны такія, ну зусім ніякія, давай так, шчыра, у параўнанні з беларускімі, ну лайно. Вось, як ёсць. І я такі вось аднойчы сяжу, есть хочацца увечары. І я на сваіх, а давайте мы замовім у рэстарацыі нейкай. Залезлі вось на... Я ўжо не памятаю дзе. Па рэйтынгу адабралі. Па вось гэтых водгуках ад карыстальнікаў, рэстарацыя, усе справы, там сет вялікі. За вялікія грошы, каб іх, блядь, распярэзала ёлупаў. Яны прывозяць, а аказалася, што гэты сет, ён вялікі толькі на фатаграфіях, па-першае, таму што там гэтыя, бля, сушаны яны былі ролы, давай так, рола была у дыяметры прыблізна, у дыяметры падкрэсліваю, блядь, не радыус, дыяметр 1,5-2 сантыметры. Вось, і колькі іх там было, 40 ці 50? Вось, і... Курва, яны з белай рыбы, са звычайнай белай рыбы.
Не ведаю, ці гэта была паўночная рыба, ці нейкая іншая рыба, але смак у яе быў проста жудасны. Рыж быў без якіх бы то ні было дадаткавых соусаў, проста рыж вараны. Гэта былі горшыя сушы, якія еў у сваім жыцці. Вось кажу як ёсць. Пры гэтым пры ўсім рэйтынг месца, дзе замаўлялі 4,93. Вось, то бок людзі, якія гэта ўсё елі дагэтуль да мяне, яны лічылі гэта смачным. Я апроч пиздзіца не магу нічога сказаць. У Беластоку не пашанцавала мне з'есці добрых суш. Так, 25 засталося. Карацей, лягчэй гэтыя сушы самому рабіць, пайсці налавіць рыбы самому і накруціць, якія любіш. Вось, дарэчы, бедронкаўскія, якія я звычайна і купляю нават і зараз пасля гэтай рэстарацыі, ўсё ж такі там у рыж дадаюць гэты соус добры, які змяняе адценне. Дадае, наадварот, адценне. Добрае, смачнае. Ну і там ёсць сушы з крэветкамі, гэта вельмі добра. Мне гэта падабаецца. Поехали. Борщавик некий тут расце. Затое, ось зараз ты будешь мне зайздросціць вожачак. Гэта тое, што ў нас зараз ужо каля маёй хаты беларусы маюць чабрэчную. Табе не перадаць, якая гэта смаката зайсці да іх чабрэкаў паесці. І не таму, што яны беларусы. Не, сапраўды проста чабрэкі ачмурэнныя. Таму калі хто будзе неяк праездам паўз Беласток, абавязкова завітайце і купіце. Вельмі смачныя чабурэкі. Але я і сам чую насмажыць. Ну, можаш і так, вядома, але ў іх насамрэч не так ужо і дорага, таму што звычайны чабурэк даволі вялікі. Проста з мясам ці з мясам і сырам у іх каштуе ўсяго 10 злотых. То бок, два такіх чабурэка я наядаюся. Я прыгадаю, што я маю вагу 130 кілаграмаў. Шымон, вітаначкі, чэсць. Прыгадаю, што вось я не маленечкі чалавек, і мне 2 чабурэкі хапае, каб наесціся. Нармалёва так. Там не павінна быць нікога. Добра, едзем. Наступная станцыя Стокгольм. Як чынжарówку едзеш? Сканія. Тюнінгавана Сканія на Макса. Najpotężniejszy silnik, skrzynie biegów i tak dalej. Nawet, a nie, farbowanie jakieś tam mam dobrze, zaraz pokażę. O, patrz. Patrz co mam. Przygotuj się do skrętu w prawo. Так, 11 гадзін 400 кілометраў. Ну там асноўная частка у нас па моры будзе ісці. Да, гэта адыме часу. Гэты час, дарэчы, адпачнем. Я нешта гляжу на тое, што я стомлены надта моцна, бачыце, там гэта сіні ложак.
ложок, які є, там зусім трошечки засталося. Мені подається, тут у нас до Сталіну, до порту не так уже й далеко було. W lewo. Я, може, і помиляюся, бо давно, знову повторюся, не їздив по Балтійських країнах. Skręć w lewo. А ти вже раніше смажив, до речі, божик, чебуреки собі? Ну, не тільки собі, може там на патінійку. Бо я, коли що, ніколи не готував чебуреки. Ми готували собі тільки смажені. Смажив я дома. Ти смажив ці? Як це, чекай, запікав у олії? Як це належить робити? Бо мені завжди було шкода кількості олію. Розумієш, бо що з ним потім робити? Ти ж нічого з ним потім не зробиш. Смажу на пательні з олієм просто. Я такое робив тільки з... Я їх називаю смажені пельмені, видиш? Ой, вибачаюся. Ось, тому що, ну, густ отрывливается амаль що той самий. Так, Палдиський. Так, ми недалеко, до речі, від порту. У Палдиській знаходиться порт. Густ, смак, так, смак. Przygotuj się do skrętu w lewo. А у гэтых, до речі, хлопцаў, у іх жа ж 3 памеры, калі што. Skręć Ну там муж і жонка, калі што трымаюць гэтую кропку. У іх 3 памеры гэтых чабрэкаў. Адзін звычайны. Звычайны, я думаю, што ўсе елі гэтыя. Ён лічыцца вялікім у Беларусі. Потым ёсць сярэдні. Так, не, трэба далей праехаць. Потым ёсць сярэдні, я з'еў адзін сярэдні, і ў той дзень я не вячэраў больш. Гарбаты папіў толькі. Але ёсць, курва, яшчэ і дужы. Там просто, бляха, велічэзны памер. Я бачыў, як мужик адзін заходзіў з сям'ёй, ён сабе замовіў яго. Як бы вам распавесці, які ў яго памер? Вось, калі вы бачылі талерку вялікую, во, вялікая талерка, уявіць сабе, вялікай плашчынёй. І вось просто пастаўце збок адна да адной, а трэцюю тарэлку, талерку разбіце папалам і з двух бакоў вось так пакладзіце. Вось атрымаецца прыблізна той вялікі чабурэк, які маецца у іхным меню. І гэта будзе каштаваць, мне падаецца, 28 ці колькі злотых. Менш $10, то бок піцу з'есці будзе даражэй. Здаровы, вельмі здаровы. Я не ведаю, як той чалавек з'еў яго, але я не адужаў бы. Я б не змог. Przeliczam trasę. Усё так, Стокгольм. Стокгольм привезли табе яхту, давай ідзі ў залік. Давай у залік. Jedź prosto. Мы з жонкой любім неаполітанскую піцу, падгарэлую такую. Яна ж смажыцца у печцы, правда, на адкрытым вогнішчы. Гэта бадай самая такая адметная рыса гэтай, так, у печы, ну. А там ужо начынне якое ёсць, то там можа быць проста сыр з таматамі ці штосьці падобнае. Skręć w prawo. Чакай, ВРВ, ты там, я бачу, напісаў на твічы шмат. Я паверну тут. Так.
Зараз закінуся антибіотики і відпустять. Ну, не зараз, але до кінця дня повинна вже. Слухай, до речі, сам великий для діда Максима. Ні, усі піци смажаться у печі. Ні, гляди, там відкрите вогнище, там не то. Ось ти ж ведаєш різницю поміж лавашом, наприклад, і ляпьошкою, яка зроблена у тандири. Ну, коли там ось на стінку гэтую лепять, і ось яна смажиться так. І там ефект ось вельмі падобны ось з неаполітанської піци, што яна ляжыць каля просто вогнішча. Натуральна. Не тое, каб у нейкай духоўцы там ці штосьці падобнае. Менавіта, што адкрыты вагонь можа кранацца цеста. Пра гэтая размова ідзе. Ну і адпаведна, што піцу ў асноўным зараз ж гатуюць у электрычных печах. Троху іншае. Не менш смачнае, мне таксама падабаецца, калі што, але все ж таки трохі іншае. У Вільні ёсць рэстарацыя Бона Козі, да? Там стаіць сапраўдная печа. У горадні таксама італіец адкрыў вось гэтую піцерыю, а як яна Форна называлася, во. На Віленскай вуліцы, дарэчы. То у той Форна таксама у натуральнай гэтай печы гатавалася каля адкрытага вогнішча. З днём перамогі, дзякуй. Не такое свята, каб святкаваць, але для беларусаў гэта выходны, таму усіх беларусаў з выходным. Хутка будзе новы дзень перамогі. О, вось за гэта я вып'ю, слухай. Я куплю шампанскае, Паш. Я не бухаю, я не п'ю нават піва. Але ў гэты дзень, як казала Такарчук у свой час, у гэты дзень шампанскае проста скончыцца. У крамах будзе пуста. Будзе пуста. Я ўпэўнены. Так, 70 кілометраў засталося, дарэчы, зусім хуценька. Зусім хутка мы давязем гэтую яхту. Давай, родная, давай. Так, я пабуду набудзеш некалькі яшчыкаў і будзеш раздаваць на вуліцы. Не, ну ў Вільні так можна, дарэчы, так. Там усё ж такі беларусаў багата. Там лёгка назбіраеш сабе групоўку людзей. Галоўнае толькі слухай, каб ніхто не падумаў, што гэта будзе рэкламная акцыя нейкая. Каб пытанняў лішніх не было. Але гэта будзе свята, гэта праўда. 100%. Trzymaj się lewej strony. Чакай, пагляджу, што там напісаў. Я ўсім дапавяду за нагоду. Патлумачыш, крацей, патлумачыш. Усім, каб гэта стала свята для ўсіх, нават літоўцаў, так? Божух, ну якія знаёмыя мясціны. Колькі мы ў гэтым Стокгольме вось на гэтай развязцы пабывалі ўжо. Zjedź w lewo. І оба. Выдатна. Так, выдатна, сюды.
Усё, тут засталося нам зусім трошечки. 25 кілометрів. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. З'язджаю. Але ж, дарэчы, вось гэтая задача, калі яны такія на шанец, тыпу, адбудзецца дастаўка, з'явіцца ці яна ці не з'явіцца, яно троху, ну, непрыемнае. Трэба чакаць, трэба лавіць гэтыя яхты. Ось у Стокгольм адвезлі, бляха, а яшчэ я памятаю, што я чытаў у Вікіпедыі гэтай еўратракаўскай. Халера, бляха. Не упісались. Што у людзей траблы былі з Осла, напрыклад. Чалавек там гадзін 16 гуляю, і ніводнай доставы на Осла не было. Ну куды ж гэта? Ні ў якія брамы не лезе. Чекай гайды, а не Вікіпедыю. Ёсць жа ж, называецца сайт ETS Wiki, по-моему, так. Неяк так называецца. Там жа ж і пішуць пра гэтыя гайды ўсё. Дзе што ляжыць, Skręć w lewo. як вазіць і куды. Ты учора перасіліў сабе прайсці місію у Kingdom Come Deliverance з монахамі. Оказывается, конец хутка пасля яе. Не ведаю, я у Кесідзі не гуляю. Мне занадта смутно ў такія гульні. Do usłyszenia następnym razem. Так, паркуемся? Давай, паркуемся. А я праеду вось за гэтым будынкам, ці там няма як праехаць? Няма. Так, праезду няма. Давай, круці старно. Таймгайды адзін лепш за другі. Ну, чым не ведаю, мне чамусьці там нічога кепскага не траплялася. О! Ой, май. Так, улева. Ага, і вось туди треба неяк трапіць. Заламаць. Тут вось той бок ніяк не паглядзець. Ці мы добра заломваем, ці не. Ну, выглядае на тое, што мы добра заломваем яе. Так, зараз улева. Сюди троху. І ось туди закручуємося. О, выдатно отрывливается покуль что. Давай, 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 давай. Няўжо і тут атрымаецца так, а? Ебануться. Ха-ха-ха. Майстер просто. Ух. Медаль на груди. Так, пайшло ў залік. Выдатна. Стокгольм выкрэсліваем. Супер. Ну што, мой шановны, мне хапіла на сёння. Так, ўсё пацякло з носу як ручай. Адпускаю. Добра, на гэтым мы з вами скончым. Вам велічэзны дзякуй за прагляд. На твічы мы хутка пойдзем на рэйд, як заўсёды. Як заўсёды пойдзем рэйдзіць кагосьці. Яшчэ не ведаю каго, чакайце. Дзе? О, з'явілася. Так, усіх астатніх. Пятніца сёння, ёп красоты.
Камусьці выходны нават ёсць. Ралев, Телестек. Андрусь, карацей, давай да Андруся. У Ралефа мы былі на гэтым тыдні, падаецца. Пойдзем да гэтага Андруся. Ён акурат у дотку валіцца. О, будзе што паглядзець мне, дарэчы. Не, ці гэта Warcraft. Вось, будзе што паглядзець мне з ежаю. Пад добры абед. Як заўсёды, падтрымліваць вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. З вами побачымся заўтра на Mass Effect зранку. Усім да пабачэння, добрай пятніцы. Камусьці свята, камусьці не, а мне так. Да пабачэння зноўку.